Прывітанне, мае маленькія. А сёння мы паслухаем казку Шарля Перо «Рыкі Чубок». Шмат гадоў таму жылі кароль з каралевай, і нарадзіўся ў іх сын, але такі брыдкі, што многія сумняваліся, ці чалавек гэта ўвогуле. Маці каралева была вельмі засмучаная і часта плакала, гледзячы на сваё дзіця. І вось аднойчы, калі яна люляла сына, у пакой з'явілася добрая чараўніца. Яна паглядзела на хлопчыка і сказала: «Не бядуйце, каралева, не бядуйце, што прынц такі выродлівы. Гэта не перашкодзіць яму быць добрым і прыемным чалавекам. Акром таго, ён будзе самым разумным ва ўсім каралеўстве і зможа падзяліцца сваім розумам з тым, каго пакахае». Сказаўшы гэта, чараўніца знікла так жа незаўважна, як і з'явілася. І праўда, ледзьве малое навучылася гаварыць, як адразу пачало казаць вельмі разумныя рэчы. І ўсе яго ўчынкі былі такія разважныя, што ўсе прыходзілі ў захапленне ад прынца. Я забыўся, дарэчы, сказаць, што хлопчык нарадзіўся з невялічкім чубком, і таму яму далі мянушку Рыкі Чубок. А ў той самы час у суседняй каралевы нарадзілася дачка. Яна была прыгожая, як кветка. Каралева-маці ледзь не звар'яцела ад шчасця, але тая самая чараўніца, што была пры нараджэнні Рыкі, сказала: «Не радуйцеся так, пані. Ваша дачка будзе настолькі ж неразумнай, наколькі прыгожай». Каралева заплакала і пачала прасіць, каб чараўніца дала хоць кроплю розуму яе дачцэ. «Гэтага я зрабіць не магу. Затое абяцаю, што прынцэса зможа зрабіць чалавека, якога пакахае, такім жа прыгожым, як і сама», – адказала чараўніца. Час ішоў. Прынцэса расла і станавілася ўсё больш прывабнай, але чым больш яна прыгажэла, тым больш дурнела. Калі ў яе што-небудзь пыталі, яна ці маўчала ўвогуле, ці верзла нейкую лухту. Апроч таго, яна была такая няўклюда, што не магла паставіць на стол кубак, каб яго не пабіць. А калі піла з шклянкі, дык заўсёды палавіну вылівала на сябе. Калі ў палацы былі госці, то спярша ўсе імкнуліся пабыць побач з прынцэсай прыгажуняй, але вельмі хутка яны пачыналі з ёй нудзіцца і шукалі нагоды, каб сысці. Прынцэса хоць і была дурнаватая, але добра заўважала гэта і была гатова аддаць усю сваю прыгажосць хоць за кроплю розуму. І вось аднойчы яна пайшла ў лес, каб удосталь паплакаць над сваёй бядой. І тут да яе падышоў нейкі чалавек, апрануты ў шыкоўныя строі, але надзвычай непрыгожы з твару. Гэта быў прынц Рыкі Чубок. Некалі ён пабачыў партрэт прынцэсы і закахаўся ў яе. Рыкі прыйшоў у суседняе каралеўства, каб папрасіць прынцэсу стаць яго жонкай. Узрадаваны, што сустрэў дзяўчыну адну, ён загаварыў з ёю з такой пашанай і ветлівасцю, на якую толькі быў здольны. Але хутка ён заўважыў, што прынцэса вельмі сумная, і тады ён запытаў: «А паненка нечым засмучаная? Вы такая маладая і пекная. Я бачыў шмат прыгажунь, але б'юся аб заклад, такога хараства, як у вас, ніколі не сустракаў». «Пан вельмі ласкавы», – адказала прынцэса і змоўкла, бо праз сваю абмежаванасць больш нічога не магла дадаць. «Хіба можа сумаваць тая, хто настолькі прыгожая?» – запытаў Рыкі Чубок. «Ох, лепш бы я была такой брыдкай, як вы, чым такой прыгожай і дурной, як я», – адказала прынцэса. «Але вы не такая ўжо і дурная, бо той, хто сапраўды не мае розуму, ніколі ў тым не прызнаецца». «Я вас не разумею», – адказала прынцэса. «Але дакладна ведаю, што я вельмі дурная. Гэта мяне і гняце. Прынцэса, калі толькі гэта вас засмучае, то я магу лёгка пакласці канец вашым пакутам». «А як жа вы гэта зробіце?» – запытала яна. «Я магу», – адказаў Рыкі Чубок, – «надзяліць розумам тую дзяўчыну, якую пакахаю болей за ўсіх. Калі толькі вы пагадзіцеся стаць маёй жонкай, я дам вам столькі розуму, колькі захочаце». Прынцэса вельмі сумелася, пачуўшы гэтыя словы, і нічога не змагла адказаць.
Відаць, моя прапанова вас трошки бянтэжыць, сказаў Рыкі Чубок. І гэта не дзіўна, але каб вы маглі падрыхтавацца да нашага вяселля, я даю вам для гэтага цэлы год. Прынцэса падумала, што год гэта амаль вечнасць, і прыняла прапанову Рыкі. Не паспела яна паабяцаць, што роўна праз год выйдзе за прынца замуж, як адразу адчула сябе зусім іншаю. Цяпер яна вельмі лёгка магла казаць усё, што хацела, у яе словах адчувалася разважнасць і натуральнасць. Яна адразу павяла з Рыкі такую лёгкую і далікатную размову, што ён падумаў, ці не надаў ён прынцэсе розуму болей, чым пакінуў сабе. Калі ж прынцэса вярнулася ў палац, прыдворныя не маглі зразумець, што з ёй здарылася і чым растлумачыць такую нечаканую і незвычайную змену. І калі раней усе смяяліся з яе бязглуздых і недарэчных думак, то цяпер усіх здзіўляла дасціпнасць і разумнасць яе разважанняў. Пагалоска пра розум прынцэсы хутка абляцела ўсе суседнія каралеўствы. Адусюль пачалі з'язджацца маладыя прынцы, і ўсе прасілі яе рукі, але ніхто не здаваўся прынцэсе сапраўды разумным, і яна нікому нічога не абяцала. Але аднойчы раптам прынцэса ўзгадала, што роўна год таму у гэткі самы дзень паабяцала выйсці за прынца замуж і ледзь не самлела. Яна ж зусім забылася на сваё абяцанне. Тады прынцэса была дурнічка, а цяпер яна нават не хацела ўспамінаць пра сваё ранейшае глупства. І ў гэты дзень прынцэса пайшла на шпацыр, але не паспела ступіць і некалькі крокаў, як перад ёй узнік Рыкі Чубок. Прынц быў такім шыкоўным убранні, што адразу можна было здагадацца, ён рыхтуецца да вяселля. «Бачыце, прынцэса, — сказаў Рыкі Чубок, — я цвёрда трымаю сваё слова і не сумняваюся, што вы таксама прыйшлі сюды, каб выканаць сваё абяцанне». «Па праўдзе, — адказала прынцэса, — я нічога яшчэ не вырашыла, але наўрад ці змагу некалі стаць вашай жонкай. Вас бянтэжыць толькі мая выродлівасць, ці вы незадаволены яшчэ і маім характарам, альбо выхаваннем?» «А не, — адазвалася прынцэса, — усё гэта мне ў вас падабаецца». «Ну тады мы дамо рады гэтай бядзе, — сказаў Рыкі Чубок, — бо вы здольныя зрабіць мяне найпрыгажэйшым юнаком у свеце». «Але як?» — здзівілася прынцэса. «Гэта здарыцца, калі вы пакахаеце мяне, — адказаў Рыкі Чубок. Тады я стану самым прывабным хлопцам ва ўсім сусвеце». «Калі гэта праўда, — сказала прынцэса, — то я ўсім сэрцам хачу, каб вы зрабіліся найпрыгажэйшым і найпрыемнейшым прынцам. І калі ў мяне ёсць такі дар, то я ўвесь яго аддаю вам». І не паспела прынцэса прамовіць гэтых словаў, як раптам Рыкі Чубок стаў такім гожым хлопцам, што прынцэса не магла адвесці ад яго вачэй. Праўда, старыя людзі кажуць, што чараўніцтва тут ніякога не было, проста калі прынцэса пакахала Рыкі Чубка, яна перастала бачыць яго хібы. Тое, што раней падавалася ёй непрыгожым, цяпер выглядала мілым і сімпатычным. Так яно было ці не, але прынцэса тут жа пагадзілася стаць жонкай Рыкі Чубка. На наступны ж дзень яны адсвяткавалі вяселле і жылі доўга у шчасці ды згодзе. Вось бачыце, мае даражэнькія, калі людзі кахаюць адзін аднаго, побач яны становяцца лепей і разумнейшымі, і прыгажэйшымі, і шчасця побач больш, чым у адзіноце. Таму шукайце і вы тых, хто робіць вас лепей, і трымайцеся побач. Але зараз трэба сказаць сённяшняму дню дзякуй і рыхтавацца да сну. Дабранач, мае маленькія.